У Гомелі сёння прайшлі ўрачыстасці з нагоды 30-годдзя з дня стварэння ў Беларусі атрадаў міліцыі асобага прызначэння Міністэрства ўнутраных справ. Усе 30-годдзі існавання падраздзяленні АМАП заўсёды былі на пярэднім краі барацьбы з крыміналам. Забеспячэнне правапарадку на вуліцах гарадоў, удзел у аперацыях па затрыманні злачынцаў, прадухіленне крымінальных дзеянняў. Вывучка, прафесіяналізм і адданасць справе дазваляюць з поспехам выконваць пастаўленыя задачы. Першыя супрацоўнікі АМАП не толькі ў службе. Ганарыцца падраздзяленне і спартыўнымі дасягненнямі. Самае главное, што сфарміраван крепкі, сплачённы калектыў, в котором служат настоящие мужчыны, преданыя свайму делу. Вот. І за эти 30 лет мы много чего преуспели і в спорте, і в соревнованиях, і в раскрытии преступлення. Новые формы і методы работы внедрены. Спецыяльная техніка, вооружение. Падчас урачыстага сходу віншаванні і пажаданні гучалі ў адрас дзеючых і былых супрацоўнікаў АМАП. Лепшыя атрымалі ўзнагароды, падзякі і падарункі. Таксама аддалі даніну памяці тым, хто загінуў пры выкананні службовых абавязкаў.